Звичайно, я прочинаюся, рихтую сніданок, ну і вже в 7:15, 7:20, звичайно, підйом, об'являється вольний підйом. Завожу дітей в школу, бігу на працю. Ну, зараз у мене дві основні праці. Одна з них я працюю в литовській фірмі бухгалтером. Ввечері я працюю, можна так сказати, в сфері IT, але в білоруській справі. І працюю фактично до 12 годин. На жаль, вже 3,5 роки маю, що Поліна дарвала своїх дітей. Гэта сапраўдна трагедыя сучаснасці. Это не толькі наша сямейная трагедыя, это трагедыя сотняў, магчыма, на тысячу сямей, якія апынуліся ў падобнай сітуацыі. І тое, што это адбываецца у цэнтры Европы ў 21 стагоддзі, это жах, якім нельга змірыцца. Галоўны наш пакой, такі дзённы пакой. Дзіцячы пакойчык для малодшага сына. Ну і наша спальня. Звычайна ён тут спіць часцей адзін, але калі часта я просто кладуся з імі, каб было працей хутчэй. Тут у нас вісіць наш сцяг, чырвона-белы, ён заўсёды з намі. Гэта не той сцяг, які мы прывезлі з Беларусі, на жаль, згубіўся. Нам тут падаравалі тут, але заўсёды з намі, бо мы заўсёды памятаем Беларусі. І асноўная наша мэта жыцця – гэта вярнуцца туды. Это вотчына ўжо старэйшага сына, ён там вучыцца, робіць урокі, але сёння субота, то, як кажуць, дзень вольны ад занятак, вольны ад уроку, то, звычайна, засядае за камп'ютарам і гуляецца. Зараз у мяне кепска з матэматыкай, бо мама добра ведала яе. І як толькі яна з'ехала, мне патроху пачало з'язджаць, але зараз я пытаюся обратно это все наладкаваць. І за это мне на щось атрымліваецца. Я хацеў бы ёй пажадаць усяго лепшага, больш здароўя. І каб у нее все было там добра. І каб она хутчэй вярнулася. У Беларусі быў проста ідэальны парадак. Паліна вельмі сачыла за чысцінёй, вельмі дбала пра гэта. На жаль, у мяне не заўсёды атрымоўваецца гэта падтрымліваюць такі ўзровень чысціні, бо дома ўсё ж тры мужчыны абітаюць. Але ўсё ж нейкі такой стандарт чысціні стараюся трымаць. Цяжка было, асабліва з малодшым сынам, прайсці праз гэта все выпрабаванні, на гэта псіхалагічныя. Бо маму затрымалі на вачах у малодшага сына, яму тады было такі 4 гады, і зразумела, што гэта была вельмі вялікая псіхалагічная траўма. І ўжо праз паўгады пасля гэтага выпадку яму паставілі такі даволі складаны дыягназ, гэта затрымка развіцця мовы, і фактычна 3 гады мы з гэтым все пераходзілі, гэта было хіба самае складанае. Старэйшаму трохі лягчэй, бо ён ужо такім сталым узросце, згубіў маму, але я разумею, што яму цяжэй, бо ён ужо дарослы, ён сам можа пачытаць навіны. На жаль, за 3 гады у Паліны не было ніводнага званка. Это першае, што Паліны лішалі заўсёды ў першую чаргу. І сувязь, она сапраўды з Паліны больш такая віртуальная. І дзеці, я стараюся распавядаць, дзецям пра маму, стараюся казаць, якая яна была. На жаль, аж мінула ўжо блізка 3,5 гады. І малодшы сын, в реальности, на жаль, забыл маму. І он пам'ятає вже як некий образ. Асабліва була тяжка дітям, бо вони сапраўды чакалі маму. Стах малював малюнки, які покаже мамі. Але так атрымалася, што Паліна не выйшла. Прычым улады спецыяльна здзекліва чакалі да апошняга, каб закрыць Паліну па новай крымінальнай справе. То што літаральна за некалькі дзён толькі да вызвалення Паліну зноў перевялі ў СІЗА, і супраць яе была заведзена новая крымінальная справа. І, на жаль, сама Паліна ўжо, і мы трохі разумеем, што фактычна гэты тэрмін, які прысуджаны Паліну, стаў фактычна бясконцым. Стах, ідзе бывайся! Але цяжка разумець, самае цяжка, што дзеці растуць без маці, гэта... Бо, я ўжо казаў, што гэта вельмі вялікая трагедыя, што дзеці пры жывых бацьках жывуць вымушаны жыць самі, з дзяцінства іх ужо не вернеш. Цябры ўжо завяліся. 2 гады асабліва, это просто катаванне і здзек, і
і вельмі цяжка гэта спрымаць, асабліва зараз. У меня дыагнаставалі онкалагічнае захворванне, і апошнія паўгады фактычна вылецелі на той, как гэта все пераадолець. Толькі руйнаванне гэтага рэжыма вызваліць всіх палітвязняў, без ні аднаго, двух, трох, а всіх безумоўна, і даць гарантыі, што іх не стане больш. Я, в прынцыпе, з дзяцінства хацеў пажыць у чужой краіне. Асабліва ўмацаваўся ў гэтай думцы, калі навучаўся на юрфаку БДУ. Тады акурат адбывалася плошча 2006, і я змог зразумець, наколькі адрозніваецца наша рэчаіснасць у нашай краіне з тым, што мы вывучаем. Я сам родам з Мазыра. Гэта адное, але не адзінае з тых месцаў Беларусі, якія называюць беларускай Швейцарыяй, таму што у нас не столькі горы, колькі яры на такім прыпаднятым плато. Але калі ўвогуле глядзець, то ёсць вельмі шмат падабенстваў. Швейцарыя гэта вельмі маленькая краіна, якая ўвесь час знаходзілася ў атачэнні значна буйнейшых дзяржаваў, нават імперыяў, і пры гэтым захоўвала сваю такую тутэйшасць, сваю незалежнасць, свой нейкі шлях развіцця. І мне здаецца, што мы маглі б таксама працаваць у гэтым накірунку. Прыехаў у Швейцарыю як практыкант у ААНаўскай арганізацыі. Гэта офіс Верховнага камісара ААН па справах уцекачоў, UNHCR па-ангельску. І гэтая стажыроўка была у юрыдычнай сферы. Зараз я працую ў Лугана, гэта больш supply chain, пастаўкі, лагістыка, але я, хочацца верыць, усё яшчэ магу прымяняць свой сціплы юрыдычны досвед у такой квазі-праваабарончай дзейнасці. Прынамсі, я разумею каштоўнасці правоў чалавека, свабод чалавека. Я ведаю, што такое годнасць, і ведаю, як важна яе абараняць на ўсіх узроўнях. Нягледзячы на тое, што я не жыву ў Беларусі больш за 16 год, я ўсё ж такі вельмі блізка да сэрца адчуваю то, што адбываецца дома. І для нас важна захоўваць беларушчыну ў тых умовах, дзе гэтая беларушчына можа выжыць. Мы знаходзімся на Ратхаус-Брюке. Гэта месца адметнае тым, што тут адбылася першая ў Цюрыху акцыя салідарнасці. Яшчэ 31 ліпеня 2020 года, яшчэ перад выбарамі, але ўжо тады мы адчувалі першы подых рэпрэсіяў і хацелі выказаць салідарнасць тымі людзьмі, якія ў гэтых цяжкіх умовах знаходзіліся ў Беларусі і стараліся неяк так задзейнічаць перамены ў нашай краіне. Насамрэч, гэта ўжо трэцяя была акцыя ў Швейцарыі. Першыя две адбыліся ў Жэневе і ў Берне. З кожным разам прыходзіла ўсё больш і больш людзей. Да нас тут прыйшло каля 60 чалавек. У тым ліку прыйшла дэпутатка швейцарскага парламенту. Яна ў той час вельмі моцна ухваліла і заўважыла менавіта жаночы твар нашых пратэстаў. У тым сэнсе, што вылучыла сваю кандыдатуру на выбары Святлана Ціхановская. Гэта было сапраўды вельмі такім знакавым момантам у нашай беларускай палітыцы, якую заўважылі нават тут у Швейцарыі. Тут сабраліся беларусы, швейцарцы, немцы, украінцы, каб пісаць паштоўкі нашым беларускім палітвязням. Гэта вельмі добрая справа, дасылаць нейкія прамені салідарнасці туды, дзе людзям найбольш цяжка.
Гэта мерапрыемства ладзіць швейцарска-нямецкая арганізацыя, яна называецца «Ліберэка». Яны ўжо больш за 15 год займаюцца праваабарончай дзейнасцю з акцэнтам на Беларусі. І сапраўды вельмі акрыляе такая ўвага менавіта з боку замежнікаў і замежніц. Таму што адна справа, калі гэтую салідарнасць, дапамогу, падтрымку ладзіць беларусы і беларускі замежжа, іншая справа, калі гэта ладзяць неабыякавыя людзі, якія да Беларусі не маюць ніякага дачынення. Основный сенс нашей акции – проявить солидарность и показать, что люди не забытые. З навін тема Беларусі знікае, але люди ўсё яшчэ застаюцца ў турмах. І таму важна показать, что мы не забыліся на них. Самае галоўнае – гэта дапамагаць беларускам, якія апынуліся за мяжой, захоўваць сябе, захоўваць сваю ідэнтычнасць, захоўваць сваю мову. Разам тут чакаць, калі адбудуцца змены ў нашай краіне, і мы зможам шмат чаго прапанаваць новай Беларусі. Гэта і эканамічныя інвестыцыі, гэта і той досвед, які мы атрымоўваем тут. Усё гэта мы можам потым прывозіць дадому. Нават людзі, якія даўно і свядома з'ехалі з Беларусі, яны ўсё адно жывуць у гэтым беларускім кантэксце і гатовыя падтрымаць землякоў і землячак, як толькі для гэтага будзе магчымасць. Што падабаецца нашым героям на новым месцы? Ці сумуюць яны па Беларусі пасля пераезду? Якое месца лічаць сваім домам? Адказ у апошняй частцы праграмы. Знаходжанне ў цалкам новых умовах. Свободу. В Беларуси у меня не было бы свободы от слова зусім. Гэтай мерзотнай стабільнасці. Но я боюсь в первую чергу застаться один, что вся эта ситуация протягнется. Я не хочу за себя брать дальнейшую отказность за детей. Мы все повинны с жонкой вырашать разом. В принципе, я нічога не боюсь. Не боюсь перамену, я веру і упевнений, що перемены хутка будуть, і вони принесуть нам те, що ми давно чекаємо. Без Лукашенки. Новая Беларусь – это країна свободи, это країна своєї історії, своєї мови, країна для людей. Я быў бы, мабуть, самым апантаным турыстам в нашей краіне. Перший вольный день – это сустрэцца з сябрамі на галоўнай плошчы свайго горада. Таких вельмі шмат. Я пачаў з Касцюшкі. Это моя жонка Полина Шарына-Панасюк. Беларусы беларусам беларусы. Но белорусы для белорусы это белорусы. Кажуть, это тая падтрымка, это дапамога, якую аказваюць людзі адзін аднаму. На жаль, я не планую вяртацца ў Беларусь. Я магу быць карысным для Беларусі і беларушчыны нават адсюль. Моя галоўная мара вернуцца ў Беларусь не той дзень нашай перамогі, а дзень да гэтага сустрэць, даваць не сустрэць, дапамагчы сваім сябрам выйти на свабоду і удзельнічаць тых гістарычных падзей, якія ўпэўнены будуць вельмі хутка. Мы павінны сябраваць з усімі краінамі, прынамсі з усімі суседзямі, калі яны будуць цывілізаваныя. У першую чергу это Літва і Польша, это тыя краіны, якія павінны быць сябрамі, з добрымі суседзямі. Трымацца, берагчы сябе і зрабіць усё, каб мы ўсе дацярпелі, дажылі да гэтых пераменаў. Гэта трымацца сваёй лініі і працягваць змагання.